У рэпартажы нашы корэспандэнты распавялі пра трагічны лёс сабакі, які быў атручаны выпадкова ежай падчас выгулу. Жывёліну ўратаваць не ўдалося. Жыхарка Брэста Людміла Гладкая вельмі спачувае гаспадара, але звяртаючыся да іншых трымальнікаў сабак падкрэслівае, што многіх праблем як для жывёл, так і для людзей навокал можна пазбегнуць, калі выконваць элементарныя правілы выгулу. Хотела, чтобы хозяева больше внимания уделяли прочтению или изучению тех норм и тех каких-то нормативных документов, которые позволяют или выгуливать собак в закрытых площадках, или на поводке с намордником. И, естественно, что самое главное, убирать за ними. Брэсцкі гарвыканкам у абласным цэнтры вызначыў 38 пляцовак для выгулу сабак. Ва ўсходнім мікрараёне Брэста ёсць адкрытыя і закрытыя месцы для адпачынку з жывёламі, некаторыя абсталяваны сметніцамі. Адкрытыя пляцоўкі звычайна знаходзяцца побач з пешаходнымі дарожкамі. Таму пытанні бяспекі для іншых гараджан, асабліва дзяцей, і праблема прыбірання за жывёлай бадай асноўныя. Як і для саміх сабачнікаў, праблема ўзаемнай павагі іншых горожан. Гулять где-то надо собакам, а дети чтобы в другом месте, потому что сюда приходят и дети, а это плохо. Как раз и случается, когда они дерутся с другими собаками, и редко очень. Просто собаки нападают на людей. Они нападают, когда есть другая собака. Кожны гаспадар, трымаючы сабаку, у гарадскіх умовах нясе адказнасць не толькі перад жывёлай за яе належнае ўтрыманне, але і перад астатнімі гараджанамі. Ён разам з сабакам падчас выгулу абавязаны прытрымлівацца пэўных правіл. У прыватнасці, жывёлы старэйшай за 3 месяцы, акрамя дэкаратыўных парод, на вуліцу выходзяць у намордніках. Абсалютна ўсе сабакі на павадках. Адно з асноўных правіл – гаспадар павінен пазбягаць забруджвання жывёлай гарадскіх тэрыторый. Что же ждет за нарушение человека, владельца, за то, что он нарушит эти правила? В первую очередь, это, конечно, административное правонарушение, должны знать. И предполагает либо предупреждение, либо штраф от 1 до 15 базовых величин. Право составлять протоколы имеют сотрудники РОВД и сотрудники жилищно-эксплуатационных служб. Варта адзначыць, што падчас нашых здымак на пляцоўках для выгулу сабак у мікрараёне «Усход» мы не сустрэлі жывёл без павадкоў і кантролю гаспадара. Але вось пытанне арганізацыі самастойнай уборкі за жывёлінай пакуль малавырашальнае. Трымальнікам сабак пакуль не хапае належных умоў і даступнага інвентара ў горадзе. Гараджанам без сабак не хапае свядомасці сабачнікаў. У любым выпадку гэта пытанне ўзаемадзеяння і павагі ўсіх, хто пражывае ў адным горадзе. Вераніка Якавец, Роман Філюціч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».